Насякомыя гэта ключавыя ўдзельнікі экасістэм, якія выконваюць у прыродзе мноства функцый. Насякомыя пыляць каля 90% раслін, падтрымліваючы працэс іх размнажэння. Калі, напрыклад, знікнуць чмялі, то і расліны з імі, напрыклад, канюшына. А далей па ланцужку няма раслін, няма ежы для жывёл, няма ежы да пабачэння жывёлы. Птушкі, дарэчы, ядуць казурак. Не стануць жучкоў, птушкі пачнуць галадаць. Усё ўзаемазвязана. А яшчэ насякомыя сапраўдныя перапрацоўшчыкі смецця. Лічынкі насякомых жывуць у глебе і перапрацоўваюць лісце, галінкі і ўсё, што ўпала і там ляжыць. Робяць глебу ўрадлівай. А вуглярод вяртаецца ў атмасферу, а пажыўныя рэчывы ў зямлю. А вось, напрыклад, божыя кароўкі. Маленькія, але грозныя паляўнічыя. Тлю храбусцяць як чыпсы, а мурашкі. Навогул супергероі санітары лесу. І лес прыбіраюць, і шкоднікаў ганяюць. А ёсць казуркі, якія працуюць нават на заводах. Ну, амаль што на заводах. Напрыклад, муха, чорная ільвінка, афіцыйна прызнана сельгасжывёлай.